Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі і хлопчыкі. Прыемна, што вы далучыліся да нашай кампаніі гэтым вясновым ранкам. Хто рано прачынаецца, таму шчасце усміхаецца. І мы ў сваю чаргу паспрыяем таму, каб ваш дзень пачаўся на пазітыве. А для гэтага ў нас ёсць усё. Цікавая інфармацыя, вясёлыя мультфільмы і нечаканае падарожжа. Нечаканае падарожжа? Ты не памыліўся? Лесік не памыліўся. Мы запрашаем вас, сябры, у лясны гушчар, дзе цудоўна сябе адчуваюць казулі удалечыні ад людскіх вачэй. Таму падчас падарожжа паводзьце сябе ціха. Бо гэтыя гарэзы, калі што пачуюць, дадуць драпака. Толькі іх і бачылі. Дамовіліся, маўчу. Знешне казуля нагадвае невялікага зграбнага аленя з кароткім целам на тонкіх стройных ножках. Заўважылі, што заднія ножкі казулі значна даўжэйшыя за пярэднія. І гэта не памылка прыроды. Дзякуючы такой асаблівасці казуля можа рабіць скачкі да 2,5 метраў у вышыню і да 7 метраў у даўжыню. Уражаны? Вось, казуля сапраўдная спартсменка. Як і казуляня, дарэчы. Малое, але якое жвавае. У адрозненні ад дарослых, у казулянят на спіне ёсць прыгожыя белыя плямкі. Навошта? Дзеля маскіроўкі. Сапраўды, светлыя плямы на спінцы падобныя да сонечных блікаў, якія прабіваюцца праз дрэва ў лесе. У выпадку небяспекі малыя стараюцца замерці ці легчы ў траву, каб зліцца з наваколлем. Акрамя таго, у казулянят, як і ў зайчанят, няма свайго паху, таму ўнюхаць малых немагчыма. Вось, як пра іх паклапацілася прырода. А што ж бацькі, спытаеце вы? На працягу 2-3 месяцаў пасля нараджэння казулянят корміць матуля. Так, вунь тая рыжая элегантная дама з вялікімі вушамі. Зараз яна здалёк назірае за малымі. Яны ўжо падраслі, таму могуць самастойна есці траву ці лісце. Ну, а бацька? О, бацька, так гэта той зграбны ганарлівы спадар з рагамі. Зараз мы паспрабуем наблізіцца да яго бліжэй. Ат, заўважыў нас і даў драпака. Ну не любіць камеру гэты ганарлівец. Што хочаш з ім рабі? Дагнаць не дагоніш. Дарослая казуля імчыць з хуткасцю 60 км ў гадзіну, як машына. Дарэчы, казулі вельмі гаваркія жывёлы. Ад іх можна пачуць розныя гукі ў залежнасці ад сітуацыі. Часам нават не характэрныя для капытных. Напрыклад, абараняючыся, казуля можа забрахаць, як сабака. Праўда. Добра, што на нас не набрахаў той паважаны спадар з рагамі. А вось казуляняты даюць сябе паздымаць. Цішэй, малеча адпачывае. Эх, вуха засвярбела. Шухацца заднім капытом стаецца не вельмі зручна, але яму нармальна. Ён не толькі вуха, але і нос пачухае капытом. Ну і жэўжык. Пазяхае казуляня. Ой, стамілася за ранак. Не будзем яму перашкаджаць адпачываць. Вяртаемся ў студыю. Дзякуй, сябры, цікавае падарожжа і забаўныя казулі. Рады, што табе спадабалася. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайце адпачываць і глядзець мульцік. Ну як, адпачылі? Вядома. А зараз? А зараз давайце пагуляем. Выдатная прапанова, Лесік. Я таксама за. Толькі прыдумайце, хлопчыкі, калі ласка, гульню вясёлую і нескладаную. Прапаную жартаўлівую забаўлянку з цікавымі пытаннямі, але з відавочнымі і простымі адказамі. О, давайце! Далучайцеся да нашай гульні, дзяўчынкі і хлопчыкі. Увага! Першае пытанне. Што гэта за расліна, якую ведаюць нават тыя, хто не можа бачыць? Яна павінна нечым вылучацца? Пахам ці чым? Калючкамі, крапіва. А, крапіва жыгучка. Калі дакранешся да яе, то адразу пазнаеш. Лёгкае пытанне. Мы
адгадалі, Лесік? Не мы, а Лёша адгадаў. Віншую! Зараз твоя чарга, Лёша. Дзякуй. Увага, сябры. Што сырым не ўжываюць, а вараным выкідваюць. Як так? Ні сырым, ні вараным. Звычайна тое, што нельга есці адразу. Адварваюць і пасля ўжываюць у ежу. А тут выкідваюць. Нешта не тое ў тваім пытанні, Лёша. Усё тое, Кася. Адказ – лаўровы ліст. Яго сырым не ўжываюць, а вараным выкідваюць з супа. Малайчына, Лесік. І праўда, проста. І чаму я не здагадалася? Прачынайся, Кася. Наступнае пытанне. Увага! У вадзе нараджаецца, а вады баіцца. Што гэта? Звычайна той, хто нараджаецца ў вадзе, вады зусім не баіцца, бо гэта яго стыхія. Рыба, напрыклад, і іншыя жыхары падводнага свету. А я не сказаў, што гэта нешта жывое. Ну тады я нічога не разумею. Я, здаецца, здагадаўся. Ці не марская соль гэта, Лесік? Бліскуча, Лёша, віншую. Соль у моры нараджаецца, і закінеш яе ў каструлю супам, і яна знікае, раствараецца. А, праўда! Соль баіцца вады, бо знікае ў ёй. Як проста! Калі крыху падумаць. Эх, Кася. Просто я не паспяваю за вами думаць. Вы, хлопчыкі, вельмі хуткія. Але ў мяне ёсць такое пытанне, якое вас паставіць у тупік. Ты ўпэўнена, Кася? Безумоўна. Давайте праверым. Ну, зараз не твоя чарга задаваць пытанне. Я прапускаю Касю. Яна ніводнага пытання яшчэ не задала і абяцае нешта незвычайнае. Ура! Дзякуй, Лёша. Увага, сябры. Якая птушка называецца так, як танец, а? Птушка носіць тую ж назву, што і танец. Ага, не ведаеце? Пачакай, полька, лявоніха, вальс, танга. Усё не тое, такіх птушак не існуе. І што я казала? Чачотка. Ну, Лёша, ты ўсё сапсаваў. Я думала, што ніхто не адгадае чачотку, і я выйграю. Віншую, Лёша. Сапраўды, чачотка. Ёсць такая птушка, падобная да вераб'я, толькі з чырвоным лбом. У нас яна сустракаецца ўзімку ці падчас міграцыі. І танец ёсць чачотка. Цудоўнае пытанне, Кася. Дзякуй. Сёння ты выйграў гульню, Лёша. Віншую. Справядліва. У наступны раз пашанцуе табе, Кася. А зараз давайте глядзець мультфільм. А зараз я хочу познаёміць вас з неверагодным дрэвам. І чым яно праставілася, Лесік? Гэта адно з самых тоўстых дрэў у свеце. Акрамя таго, доўгажыхар. Так паказвай хутчэй. Знаёмцеся, баабаб дасягае велізарных памераў, вышынёй до 25 метраў. Дыяметр ствола больш за 10 метраў, а ў некаторых экземпляраў каля 40. Ого-го, вола! Баабаб распаўсюджаны ў саваннах Афрыкі, наколькі я ведаю. Правільна, Лёша, яшчэ яго можна сустрэць на востраве Мадагаскар. Там даволі горача, Лесік. Да цяжкіх умоў жыцця, страшэннай спякоты і засухі баабаб прызвычаіўся. У яго надзвычай доўгія карані, якімі ён дастае ваду глыбока пад зямлёй. Разумнае дрэва. Яшчэ якое! Драўніна ў яго сітаватая. І пакуль ёсць магчымасць, баабаб назапашвае ваду. Вільгаць захоўвае ў ствале? Так, Лёша, сярэдняга памеру ствол назапашвае тонны вільгаці. Узімку падчас засухі баабаб карыстаецца назапашанай вільгаццю. Ён памяншаецца ў аб'ёме і скідвае лісце. Бачу, і здалёк здаецца быццам бы перавернутым каранямі да гары. Ну і дрэва. А жыве баабаб больш за 2000 гадоў. А ў Сенегале, кажуць, расце баабаб, якому аж 5000 гадоў. Проста неверагодна. Я ж казаў, што баабаб неверагоднае дрэва. У Афрыцы яго вельмі шануюць, называюць сімвалам жыцця. А лісце баабаба афрыканцы ўжываюць у ежу? Яшчэ як! І не толькі лісце, але і плады, насенне, кару і карані. Таксама баабаб актыўна выкарыстоўваюць у традыцыйнай медыцыне. Дрэва цуд. Дзякуй, Лесік, што пазнаёміў нас з такім цудам. Рады, што вам было цікава. А зараз давайте глядзець мультфільм.
Тож, сябры, прийшов час розвітуватися. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на приємні сюрпризи. І радісныя падзеі. А ми зустрінемося з вами зранку У нашим доброранку!